синочок малий. Тихая ноч, святая ноч, Бог прийшов до людей, хор аньолов співає з небес. Народився
прийшли Бога, привітали, отдали поклон. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Обвещаем вам, браты, добрую новину, радость великую для усяго народа. Примите ее усім сердцем. Прошло шмат тысяч годов з того часу, коли на початку Бог створив небо і землю, і загадавши ёй змяняться тягом веков, захотел, каб вода дала у достатку паўзуноў душу живую, і каб лётали птушки над землей. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза. Каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў Стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Маісей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорлівы пастыр статку Єсея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраэль, які пастаянна упадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілон да халдэяў. І вось тады Ізраэль, пакутуючы ў выгнанні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і усталюе новы парадак, спакой і праўду, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў, у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 44-м годзе панавання імператара Аўгуста, 2024 гады таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзефа, з дому і роду Давіда нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, Сын Айца спрадвечнага, і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Христом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён слова, якое асвячае кожнага чалавека. У пачатку ўсё было праз яго створана. Ён дарога і праўда і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана,
и обвещали нашу веру у Христа, Збавцу свету. Узрадуйтеся, браты, святкуйте и славьте новину, самую пригожую новину во всей истории человечества. Святый Ойче, Ты так полюбил свет, что послал нам Иисуса, Твоего милованного Сына, народженного с Панны Марии, каб нас привести до Тебе. Нехай поводле Твоего благословления, гэтая фигурка дитяти Иисуса, народжение якого мы отзначаем, будет знаком Ягоной присутности у Твоей любови. Добрый Ойче, открый наши сердца, каб мы с радостью приняли Иисуса и бачили Его у кожным, кто потребує нашей любови. Тебе хвала и пошана во все веки вечные. Аминь.
над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria. Молимся. Наиласковейший Ойче, дякуючи Твоей добрині, что год мы с радостью чекаем свята нашего збавлення, дай нам щирим серцем принять Твоего Сына, як нашего Откупителя, каб мы без страху глядели на Его, коли Он прийде судить живых и померлых, які с Тобою живей володарить, у єдності Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Amen. Сідайте, коли ласка. Читание книги пророка Исаии. «Деля Сиону не буду молчать, деля Иерусалема не супокоюся, покуль не узыдзе, як святло, справедливость Его и Его збавление не запалае, як походня. И убачат народы Твою справедливость, и все короли Твою славу. И назовут Тебе новым именем, якое вызначать в усны Пана, и будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Уже не скажут про Тебе, покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе, мое уподобание им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, і земля Твоя отрымає мужа. Бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмуть Тебе сыны Твои, як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Народився сьогодня Збавця Єсус Христос. Народився сьогодня Збавця Єсус Христос. Співайте Пану новую песню, співай Пану вся земля. Співайте Пану, славьте Его на ім'я.
Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі Павел прыбыў у Антыёхію, што ў Галатыі, ён устаў у сінагозе, даў знак рукою і сказаў: «Мужы Ізраіля, і тыя, хто баіцца Бога, слухайце. Бог гэтага ізраільскага народа выбраў айцоў нашых і ўзвысіў народ падчас знаходжання ў зямлі егіпецкай, і ўзнятую рукою вывеў іх з яе. І пасля гэтага прызначыў Давіда каралём іхнім, пра якога і сказаў, засведчыўшы: «Я знайшоў Давіда, сына Єсея, мужа па сэрцу майму, які выканае усе жаданні мае. З ягонага патомства, паводле абяцання, Бог вывеў для Ізраіля збаўцу Езуса. Перад ягоным прыйсцем Ян прапаведаваў хрост і пакаянне усяму ізраільскаму народу. Пад канец сваёй дзейнасці Ян сказаў: «Я не з'яўляюся тым, кім вы лічыце мяне, але вось за мною ідзе той, каму я не варты развязаць сандалі на нагах». Это Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Обвещаю вам великую радость. Народился сёння Збавца, яким есть Христос Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табі, Пані. Радослов'я Єсуса Христа, сина Давіда, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак – батьком Якуба, Якуб – батьком Юди і ягоних братов. Юда був батьком Фареса і Зари, маті яких була Тамар. Фарес був батьком Езрома, Езром батьком Арама, Арам батьком Амінадаба, Амінадаб батьком Наасона, Наасон батьком Сальмона, Сальмон батьком Бааза, а маті була Рахаб. Бааз був батьком Абеда, а маті була Рут. Абед був батьком Єсея, а Єсей був батьком короля Давіда. Давід був батьком Соломона, а маті ягоная була ранейшая жонка Урії. Соломон був батьком Рабаама, Рабаам батьком Абія, Абій батьком Аси, Аса батьком Язафата, Язафат батьком Ярама, Ярам батьком Осії, Осія батьком Яатама, Яатам батьком Ахаза, Ахаз батьком Езехії, Езехія батьком Манасеса, Манасес батьком Амона, Амон батьком Йосії, Йосія батьком Єхонії і ягоних братоў падчас вавілонскага перасялення. А пасля вавілонскага перасялення Єхонія быў бацькам Саліятеля, Саліятель бацькам Зарабабеля, Зарабабель бацькам Абіюда, Абіюд бацькам Еліяхіма, Еліяхім бацькам Азора, Азор бацькам Садока, Садок бацькам Ахіма, Ахім бацькам Еліюда, Еліюд бацькам Еліазара, Еліазар бацькам Маттана, Маттан бацькам Якуба, Якуб бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. А ўсіх пакаленняў ад Абрагама да Давіда 14.
ад Давіда да вавілонскага перасялення 14, і ад вавілонскага перасялення да Христа 14 пакаленняў. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць яе, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сын Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатая ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». А ўсё гэта сталася, каб збылося сказанае Панам праз прарока, які кажа: «Вось дзева зачне і народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануэль, што азначае «з намі Бог». Абудзіўшыся ад сну, Юзаф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. І не збліжаўся да яе, аж нарадзіла сына, і ён даў яму імя Езус. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Таямніца сённяшняй ночы, таямніца сённяшняга здарэння. Мы гаворым, гэта вялікая таямніца нашай веры. Таямніца нашай веры. Гэта вельмі важна, паважаныя. Галоўнае слова ў гэтым, можа, не таямніца, але галоўнае слова ў гэтым нашая вера. Мы паверылі ўсяму, што сталася. Калі я чытаў, вось вы пачулі шмат розных імёнаў, гэта радавод Езуса Христа. Мы ведаем, што Евангелие святого Мацвея перш за ўсім было пісана да габрэяў, а для габрэяў радавод быў вельмі важны. Яны павінны ведаць, бо прарокі прапаведавалі, што Месія павінен быць з роду Давіда. Мы ведаем, што і Юзаф быў з роду Давіда, і Марыя была з роду Давіда. Поэтому для іхняга пераканання, можам так сказаць, нават юдэі ніколі не пярэчылі таму, што Езус не з роду Давіда. Мы шмат разоў чуем, нават калі патрабуючыя людзі, хворыя, нямоглыя ці іншыя, якія хацелі прыцягнуць увагу Езуса, яны крычалі удагонку Езуса: «Езус, сыне Давіда, змілуйся над намі». Мы бачым, ніхто не гаварыў, што ён не сын Давіда. Тыя, хто былі, яны разумелі, што ён сын Давіда. То есть, што ён як бы з гэтага роду, і яны разумелі, што з гэтага роду павінен прыйсці Месія, і яны чакалі нейкага знаку ад Езуса Христа. Бачым, чакалі знаку, нават калі Езус Христос вісеў на крыжы, гаварылі: «Зыдзі з крыжа, дай нам знак». Езус много разоў прыпамінаў народу, што благаслаўлёныя тыя, якія не бачылі, а паверылі. І хоць Езус і даваў знаку, і здаваў шматлікія знакі, але народ не верыў у яго. І быў такі знак, калі Христос уваскрасіў з мёртвых Лазара, і мы бачым, што было таксама, што сталася потом. Юдэі не толькі хацелі забіць Езуса, але хацелі забіць таксама Лазара, бо Лазар быў таксама перашкодам, знак Лазара была перашкода для іх. Нават тады, калі салдаты прыйшлі і сказалі, што Христос уваскрос, і яны былі гэтаму сведкамі, яны што сказалі? «Наце вам грошай, скажаце, што калі мы спалі, вучні прыйшлі і укралі яго». Паглядзіце, яны нават тады не паверылі, ім быў даны знак з неба. І мы, калі вернемся назад да нараджэння Христа, тыя ж самыя фарысеі і кніжнікі, калі да Езуса прыйшлі магі з усходу, то есть 3 мудрацы,
і пыталі, дзе нарадзіўся Месія, валадар, яны з лёгкасцю расказвалі Іраду, дзе нарадзіўся збаўца, павінен нарадзіцца збаўца. Яны разумелі, што калі б гэта быў збаўца, то яны з лёгкасці згадзіліся на яго знішчэнне. Але яны да канца не разумелі, што ў Бога та няма нічога немагчымага. Планы Божыя ніякі там валадар, ніякі там навуковец, вучоны ў Пісанні не можа перакрэсліць. Калі Бог запланаваў збаўленне ўсяго свету, то гэтае збаўленне павінна адбыцца, нават калі людзі будуць стаяць супраць гэтага. Дарагія браты і сёстры, ўсё гэта я кажу, каб кожнаму з нас, каб мы задумаліся і паверылі, бо гэта найважнейшае ў нашым жыцці. Паверыць усяму, што Езус Хрыстус гэта збаўца свету. Езус Хрыстус гэта Слова, якое сталася целам і пасялілася між намі. Езус Хрыстус цярпеў, быў укрыжаваны і памёр за нашы грахі. Езус Хрыстус уваскрос. І гэта сапраўды сталася. Праблема сённяшняга свету заключаецца менавіта ў тым, што цяжка паверыць ва ўсё гэта. Цяжка. Выдавалася, каб мы ўбачылі, то мы, напэўна, бы паверылі. Дарагія браты і сёстры, гэта выдаецца, што мы паверылі бы. Чалавек мае такую натуру цяжкую, вельмі цяжкую прыроду, маем цялесную прыроду вельмі цяжкую, дзе вельмі цяжка паверыць. Вельмі цяжка. Калі ласка, пачытайце Святое Пісанне, асабліва Стары Запавет. Як цяжка народу было паверыць Богу і таму, што Бог для іх аб'яўляе. Яны, як бы, адно пакаленне паверыло, другое пакаленне адышло ад веры. Потом трэцяе пакаленне паверыла, чацвёртае пакаленне адышло ад веры. Заставаліся нешматлікія. У часы прарока Ільі адзін прарок толькі астаўся веруючы. Адзін чалавек, вы сабе прадстаўце, адзін чалавек. І Бог праз гэтага аднога чалавека уліў веру тысячам людзей. Праз аднаго чалавека. Калі жыў у Францыі святы Ян Віяней, образ якога знаходзіцца, невялічкі абраз якога знаходзіцца ў нашым алтары, навокал былі сплашныя неверуючыя. Вёска, то есть мястэчка, вёска, там невялікая вёска, куды яго прыслалі працаваць святаром, увогуле была неверуючая. Але дзякуючы гэтаму чалавеку, усё, як кажуць, пераўтварылася ў аазіс веры. Бог можа ўзбудзіць дастаткова аднаго чалавека, каб многа людзей паверыла. Але бяда тым, якія не хочуць верыць, дарагія браты і сёстры. Бяда тым, якія не хочуць, якія слухаюць, але не чуюць. Глядзяць, але не бачаць. Паглядзіце, як цяжка чалавека часамі пераканаць, каб ён ступіў на добрую дарогу, паважаныя. Як цяжка. Гэта, я не гавару, што немагчыма, бо Христос гаворыць, калі не ведаеце, чаго прасіць, не ведаеце. Бо мы ў жыцці вельмі часта чагосьці не ведаем, што нам патрэбна ў жыцці. Прасіце Духа Святога. Я яшчэ такой жарт скажу вам. Гаворыць, вучоныя нарэшце даведалі, ангельскія вучоныя нарэшце даведалі, чаго хоча жанчына. А потом другое сообщение, яна ўжо хоча чагосьці іншага. То есть яшчэ будуць многа даведвацца. Поэтому, калі у каго не ведае, чаго хоча ад гэтага жыцця, пытайцеся Духа Святога, хай Дух Святы трошачкі разбамбіць нашыя головы, каб мы даведаліся, чаго ў жыцці нам найбольш патрэбна. І чым закончыцца тое жыццё, якое мы сёння вядзём, так ці іначай. Чым яно бачыць невялікае завяршэнне гэтага жыцця. Чым яно можа закончыцца? Тое жыццё, якое мы сёння вядзём, кожны з нас. Чым закончыцца жыццё таго чалавека,
і як ён паводзіць сябе у сям'і, чым закончыцца жыццё мужа, калі і сям'я, калі муж ідзе налева-направа, калі жонка ідзе уперад-назад, і кажуць, ці яшчэ куды. Вядома, чым закончыцца. Гэта ж не трэба хадзіць да гадалкаў, ці яшчэ да кагосьці. Чым закончыцца гэта жыццё? Часамі чалавек думае, што калі ён там нешта там скрывае, нешта паціху, сколькі вяровачкі не віцца, як мы заўсёды гаварылі і гаварылі нашыя продкі, заканчэнне яе заўсёды будзе. І Святое Пісанне гаворыць, тое, што вы робіце ў таямніцы, будзе абвешчана на крышах, на дахах, на ўсіх, то есть для ўсіх. Поэтому, дорогие браты и сестры, живем у веры и живем так достойно, бо ведаем, что у Богу ничего не сховается. Не только у Богу, а коли у Богу мы будем ховать и перед Богом, то это перед людьми будет явно все. Уважаные, это вельми важно для нас зразумець. У гэтым заключается наша вера. И вера нашей штодзённасці, вера у тое, что мы идем, вера, якая опирается на Иисусе, мы поверили Христу, мы поверили Ему. И дякуем Пану Богу Всемогутному, что мы Ему поверили. И это для нас вельми важно. И сегодня найменшага, больше важнейшее, чем Христос, у нас у житті не повинно быть. И той факт, что мы повинны добро зразуметь, что прийти до костела, каб спаткаць Иисуса Христа, живого у костеле, для нас это повинно быть вельми важно. Каб спаткаць Иисуса Христа у семьи, калі мы хоть разом, хоть Ойче наш помолимся всей семьей, для нас это тоже вельми важно. И тады спаткаем Иисуса Христа. Калі гэта не будем робить, мы не спаткаем Его николи. Мы обыдем Его, пройдем каля Его и забудемся, что Он есть нават. Кто б мы ни были, кто б мы ни были, абсолютно. Поглядите на историю Иисуса Христа, какие там люди были. От цароў, валадароў, от святароў до простых пастухоў. Кажуть, до тих людей, які нават не лічыліся ў грамадстве. Для кожнага чалавека гэта адносіцца. Для кожнага, хто б ты не быў чалавеча. Гэта адносіцца для кожнага. Бо сёння мы адныя, заўтра мы другія, а паслязаўтра трэція. Але хто будзем мы перад Богам, тут заўсёды пытанне. А Jesús Христос адказвае нам на гэтае пытанне вельмі добра і вельмі ясна. Калі мы глядзім на найсвяцейшы сакрамент, і Христос нам гаворыць, хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Вось гэта тое, кім мы будзем. А хто не мае. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога. Бога от Бога, святого от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народжанага, а не створаного, адзінасуднага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага спаўлення зышоў з неба і ўселавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі, и стался человеком, укрыжаваны таксама за нас, при Понскім Пілаце, был замучены и похованы, и на третий день воскрес паводле Писания, и взошел на небо, сядзіць праворуч Айца, и зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых и памерлых, и Яго валадарству не будзе конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, які з Айца і Сина походить, якому разом з Айцом і Сином належить поклонение і хвала, які промовляв раз пророков. Веру в родинный святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов,
і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Мы почули слово радостной новины про тое, что Бог с нами. Оживленные верою в Божие Слово, представим нашему Отцу в небе супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый костел, каб он неспынно закликал людей до веры и выконания Божьей воли. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца и усіх біскупів світу, каб вони жили во взаємной єдності и Христовой любові. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за народи, які переживають внутрішні конфлікти, каб з Божою допомогою вони дочекалися справедливого спокою. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за матері, які чекають з'явлення на світ дитяті, каб вони отримали від своїх родних належну опеку і підтримку. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на этой святой мши, каб у этой святочный час поглубилась наша лучность с Богом и нашими ближними. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молюся и прошу Бога Всемогутного об супокою свете, Святло Духа Святого для тих людей, от кого залежит спинение воинов. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Прошу Всемогутного Отца Небесного за усіх людей, несправедливо покривджених, несправедливо осуджених, особливо святаров. Нехай Христос Пан дасть им силы моц витривати несправедливости. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молю Бога Всемогутного за всіх ахвярадавців, за всіх людей доброї волі, за всіх я особливо хочу помолитися сьогодні за тих людей, які рихтували до святов наш костел, які рихтували так само і працювали на розкопках у гэтым годзе. Нехай Пан Бог Усемогутний благословить їх. Дякую вам щиро за вашу працю, за ваші ахвяраванні. І дякуючи гэтаму всьому ми можемо, наша вера християнская, католицкая може розвиватися в нашому городі, у нашій околиці. Дякуючи гэтаму мы показываем, что вера наша живая, сапраўдная. И захочу усіх далей сведчыць нашу веру. И не только молитвой, не только тем, что мы придем до костела, але так само нашими учинками, нашей едностью. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы, учини, каб бляск Твоего святла осветлил все наше життя. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Сідайте.
браты і сёстры, каб мою і вашу і ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Божа, прийми наші ахвярні дари учини, каб ми годно прославляли народження Твоего Сина, якое стало початком нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправди годна гэта і справедлива, слушна і збагавенна. Каб ми заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы і Ойча всемагутны, вечны Божа, бо праз таямніцу уцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новое святло Твоей хвалы. Каб мы, познаючи Бога, убачнага і постаті, были зиму занесені до любові необачних речав. Тому небо і земля с захопленнем спевают Тебе новую песню. И мы с усими хорами анёлов прославляем Тебе разом с ими ускликаючи. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt celi et terra, gloria Tua. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis. Benedictus qui veni in nomine Domini. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справедливо хвалить Тебе ўсё Твое стварэнне, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, дейсною моцею Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб од усходу сонца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у едности з усім костелом у найсвятейшую ночь, коли благословленная Мария у непорушном девотстве народила свету збавцу, праз Яго покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб,
І падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, і якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваей адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы могли стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць. Ойча наш, который есть у небе, святися имя
Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво с упокою дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, ка мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прочим, не зважая на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою, супокой с тобою, супокой с тобою. Ну, поближе. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
Хвала Богу на вишинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Пастушки на полі много страху мели, як на тея цуди, а полночь глядели. Анёл з неба им з'явився, мовив спавця, народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Анёл з неба им з'явився, мовив спавця, народився. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Молимся. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святковать народжение нашего Откупителя и годным житем заслужить слушность. Зиму небе, яки живей, и володарить на веки вечные. Amen. Сядьте на хвилинку, дорогие браты и сестры. Перш за все, хочу повіншаваць усіх со святами, надышоўшими святами народжения Пана нашего и Збаўцы Иисуса Христа. Хотел бы пожадать каждому из нас оптимизма, радости, Божьего Духа. Это нам вельми потребно у нас самих, у нашей семьи и у нашего громадства. Божьего Духа мы повинны просить, как пришел Дух Святый и обновил обличье нашей земли. Дорогие браты и сестры, напевно, мы можем сказать, что живем разные часы, а эти часы николи не были легкие и простые. Мы живем у свой час. Поэтому ожидаю, как мы достойно, по-божьему, прожили каждый свой час. И нехай Пан Бог нам у этом благословляє. Я так само еще раз хочу, я дякував подчас молитвы верных усім, хто подрихтовував костел і навокал костела, і до теперішніх святів, нехай Пан Бог благословляє. Особливим чином хочу подякувати усім, хто приходив на протягу цього року і працював на розкопках, и рихтовал там все, и приходит часто, несколько человек, это, может, и десяток, 15-20 человек насобирается, которые постоянно старались, не каждый день, але часто приходить, яким залежить, яким цікаво, это все раскопки, вы знаете, что такое раскопки. Это там место, где был наш старый костел, там около кинотеатра. Мы раскопали шмат обновили подвалов нашего костела. Это вельми важно, это наша история, это наша традиция. Дякую вам и за ахвярование, которые складаете на эту тему, на эту мету. Поэтому нехай Пан Бог всем благословляет. Постарайтесь дбать и про веру, и про учинки, и про единство, бо этот костел, обновление этого костела, каплицы, это символ нашего единства, единства нашей веры, католическое единство нас, католиков. И нехай Пан Бог благословляет вам всем этим. Я узгадаю, что завтра у нас, кто не был сегодня на имши, может удельничать на святой имши, и завтра в 11 годин, и в 18 годин вечера еще есть святая имша. Передайте тим, хто живе у Свєринова, у 13 там буде годин імша, у Свержні буде у 13 годин імша. Передайте тим, хто живе у Жатірова, у Ацеді, там буде свята імша о 9 годині.
Перадайце тым, хто жыве недалёка ад градак, там капліца есть, што там будзе о 15-й гадзіне імша святая. Для тых людзей, хто там блізка, для тых старэйшых, якія не могуць даехаць, якіх дзеці, можа, не хочуць давязці, бо ім усё равно. Поэтому, калі ласка, перадайце, каб паўдзельнічаць у гэтым свяце, паўдзельнічаць у радасці, не толькі зямной радасці, але нябеснай радасці з нараджэння Пана нашага Езуса Хрыста. Устаньце. Святы Арханёле Михале, беражы нас нам обороною, супраць спакусаў і пастак Злога Духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душам снують во світі. Амінь. Пан з вами. І з духом твоїм. Схилите головы на благословление. Бог без конца добрый, праз утеловление своего Сына рассеял темру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Нехай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асвеціць вашыя сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангеля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыдзе на вас и застанется назаўсёды. Идите в спокое Христовым. Дякуєм Пану Фаміяне, наш чудотворца, став вечный оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяне, наш чудотворца, став вечный оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фаміяне, наш чудотворца, став вечный оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Божа, Ты праслаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго айца Фабіяна, заступніка стаўпецкага, які сваёю апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. У Бетлеєм свяжайма, да стайні Богом цуд, у ясельках Сын Божий, Ён збавить грешний люд.
Что, мы идем дальше? Да? Ну, туда, на улицу.